Гэтаму агромністаму стварэнню засталося зусім крыху, я доўга да яго ішоў, таму давай на гэты раз без выбрыкаў. І зараз... Зноў усё спачатку. Найлепшы экшн 2021 па меркаванню гільдыі гульнявога Оскару The Game Awards. Чаму я згадаў пра яе толькі зараз? Ну, таму як яна была эксклюзівам для PlayStation амаль 2 гады, толькі 15 лютага зусім ціха і ў цені сусветнага кіпішу па Hogwarts Legacy выйшла на ПК. Не тое, што ціха выйшла, колькі цалкам правалілася ў продажы. Хоць сярэдні бал ад прэсы складаў каля 9 з 10 балаў, не слаба я вам скажу. Вітаю, сябры, я Руді, наліце сабе чаго энергетычнага, бо гэта гульня не літасціва да кволы геймераў. А я паспрабую разобрацца без нахабных спойлераў, за што же так шмат вялікіх узнагарод і прычым дзень сурка да Returnal. Я не мог стрымацца, і зноў у нас гульня пра космас і фантастыку. Усё распачынаецца даволі хутка. Астранаўтка Селена, што працуе на карпарацыю з зусім незорнай назвай Астра, атрымлівае сігнал ад нейкага белага ценю з планеты Атропас. Нібыта ён падаецца ёй знаёмым. Далей бам, карабель церпіць крушэнне, і мы абуджаемся пасярод буйна квітнеючай флоры. Усё б нічога, але ж даволі хутка мы знаходзім і сваё жа цела, а потым і аўдыёзапісы ад нас жа, якія мы не записывали. Флора планеты з закінутай цывілізацыяй, гісторыю якой мы будзем вывучаць, што нас атачае, напоўнена яшчэ і агрэсіўнай фаунай. Першымі сябе нам пакажуць вось гэтыя васьміножкі, што так нагадваюць адпаведных з матрыцы. У нас ёсць толькі пісталет і жаданне разабрацца, а што тут адбываецца. Даволі хутка вы памраце пры ўсёй павазе да вашых гульнявых здольнасцяў, проста правяраючы, ці можна скочыць у бездань, ці ў ваду, ці далячуе да наступнай выспы, што лунае ў паветры. І толькі гэта адбудзецца, вы са здзіўленнем убачыце, што, па-першае, вы зноў прычынаецеся каля карабля, ну, ці ўнутры яго. І ўсё, што вы паспелі сабраць і знайсці, яно ўсё знікла. Праходзячы праз браму, як выйшлі ў мінулы раз, зноў жа са здзіўленнем заўважаеце, што гэта зусім іншае месца. Пачакайце, раней ж тут было ўсё па-іншаму. Так, вось мы і пазнаёміліся з галоўнымі геймплейнымі асаблівасцямі Returnal. Хоць, можа, не адразу зразумела, што і як працуе, і для ўсведамлення таго, што адбываецца, трэба час, але ж усё тут узаемадзейнічае па чётка прапісаных правілах. Гэта як у пазамінулым відэа на канале пра шалёнае ягня ў Cult of the Lamb. Жанр роуглайк, то бок рагалік. Як толькі вы праходзіце праз першую браму, для вас пачынаецца цыкл. Цыкл жыцця, які можа скончыцца толькі вашай смерцю. І калі яна адбудзецца, а адбудзецца яна ў любым выпадку, цыкл пачнецца нанава. Усё, што вы будзеце знаходзіць падчас сваёй вандроўкі, будзе знікаць. Вашы ўзроўні, вашы паляпшэнні, ваша зброя, розныя магчымасці, усё будзе абнуляцца, і ўсё трэба будзе збіраць кожны раз, як вы будзеце распачынаць гэты цыкл. І кожны раз будзе цалкам змяняцца шлях, па якому вы ідзяце. Тут ёсць некалькі біёмаў, то бок тыпова асяроддзя, і пэўная колькасць невялічкіх лакацый арэн, так назовём, звязаных паміж сабой. Але гэтыя лакацыі будуць выпадкова перамешвацца, і нейкія пакойчыкі ці пляцоўкі вы можаце, убачыўшы ў першым вашым падарожжы, амаль адразу зноў сустрэць можа толькі праз колькі цыклаў ці гадзін. Тое датычыцца і ўсяго, што вы будзеце знаходзіць. Яно таксама выпадкова раскідана па ўзроўнях, і тую файную зброю, што вы бралі ў канкрэтным куфры, зноў жа там не знойдзеце. Яго вялікасць святы рандом. Што ж мы можам знайсці і з чым узаемадзейнічаць? З гэтым тут няблага. Гульня дае шырокія магчымасці для разнастайнасці вашага тут існавання. Бо калі лакацыі раз-пораз паўтараюцца і ворагі ўсё тыя жа, дык гэта зразумела нечым трэба кампенсаваць, каб гулец не пачаў сумаваць. Зброя тут розная, кожная мае сур'ёзныя асаблівасці і добра падыходзіць пад той стыль гульні, які вам адпавядае, ці тыпу ворагаў. І што важна, вы можаце насіць яе толькі адну. Часта прыйдзецца выбіраць, што кінуць тут, а з чым пайсці далей. Пісталет, зразумела, гэта проста пісталет. І першая зброя. Карабін для тых, хто любіць кулямётны агонь, бластер для дакладнай страляніны, лаунчеры для моцных, але з доўгай перазарадкай і малой колькасцю набояў выбухаў. Цікавая зброя, што, напрыклад, страляе энергетычнымі дзідамі, яны ствараюць паміж сабой сетку і наносяць перманентны ўрон. Цудоўная рэч супраць вялікіх монстраў і босаў, бо можна насуваць яму такіх штуковін, не проста бегаць ды чакаць, пакуль яны яго кончаць. Але вельмі складана ўжываць супраць малых і
таких колькасных праціўнікаў, што проста вас задзяўбуць, пакуль вы будзеце намагацца ў іх трапіць той дзідай. Праўда, там ёсць абнова для зброі, калі вы страляеце не адной, а адразу 5. Выглядае нібыта кідок рыбалоўнай сеткі. Ці лазерны карабін, які можа амаль бясконца, без перазарадкі страляць зблізу усяго 3 кулямі, бо яны хутка вяртаюцца назад да вас у зброю. Але калі цэль далёка, ці вы не патрапілі, чакаць іх вяртання доўга і можна застацца ўвогуле без зброі з ворагам пад бокам. І гэтыя акалічнасці трэба разумець, бо, нагадаю, браць зброю можна толькі адной, і далёка не заўсёды у вас будзе магчымасць вярнуцца і памяняць яе. Ну ці ваш улюбёны ствол можа проста вам не трапляцца і прыйдзецца ісці з тым, што знойдзецца. Да зброі абавязкова ідзе рандомны альтэрнатыўны агонь, то бок здольнасць. Нейкі моцны стрэл. Вы будзеце знаходзіць зялёныя кавалачкі са здароўем, і з дапамогай якіх збіраючы можна як падлячыцца, так і павялічваць агульную яго колькасць. Тут расце не ваш узровень, а ўзровень зброі, якую вы можаце знайсці. Для гэтага забівайце ворагаў ды збірайце вось гэтыя сінія штучкі. Пасля смерці, зразумела, ўзровень абнуліцца. Каб дадаць разнастайнасці, тут ёсць яшчэ паразіты і пухліны. Паразіты, як ім тое і павінна адпавядаць, наносяць вам некую канкрэтную шкоду, але замест прапаноўваюць і плюсы. Напрыклад, павялічыць ваш урон ворагам і пры гэтым паменшыць хуткасць перазарадкі альтэрнатыўнай зброі. Я, дарэчы, часценька абвешваюся гэтымі таварышамі. Добра, што яны вас папярэджваюць пра ўмовы перад ужываннем у адрозненні ад пухлін. Тыя падкінуць вам хваробу, і каб яе пазбавіцца, трэба будзе нешта зрабіць. Прыкладна як дуэльныя задачы ў апошнім Хогвартс Легасі. Агляд, дарэчы, ёсць на канале. Дзе трэба ці забіць нейкую колькасць ворагаў, ці сабраць пэўную колькасць артэфактаў, ці нешта яшчэ, каб хвароба прайшла. Такі сабе выклік. Я з гэтай штукай не забаўляўся, я бягаў яе бокам, бо іншыя задачы былі даволі складанымі і вымушалі толькі марнаваць на іх час. Мне хапала паразітаў для ўзмацнення. Таксама ёсць артефакты, рандомныя пасіўныя паляпшэнні, што можна знайсці ці набыць. Набываць мы будзем за абаліты, гэт жоўтыя каменьчыкі, што валяцца з забітых монстраў, ці стаяць паасобку і бачны здалёк. З невялікай кучкай гэтых каштоўных камянёў, бо мільёны вы не збераце, знаходзім рэдкія фабрыкатары, дзе можна набыць сабе ці аптэчку, ці артэфакт, ці актыўную здольнасць, якую можна выкарыстаць падчас бойкі. І ўсё гэта трэба, каб вы пражылі крыху болей, чым у мінулы раз. Каб дапаўзлі да боса, перамаглі і адкрылі новы біём, а пасля смерці пачалі ўсё спачатку, з нуля. Сама гісторыя не абнуляецца, і наша селена памятае кожны цыкл, што праходзіць. Усё як у знакамітага Філа Конарса, што захрэс у пятлі часу ў маленькім горадзе Панксатоне. Кожны раз ён прачынаўся ў адзін і той жа дзень. Усё вакол яго паўтаралася, але ж сам герой Біла Мюррэя ўсё помніў. Кожны крок яго быў пралічаны і нават, напрыклад, навучыўся граць на піяніна. Я, як і многія, думаў тады, а што б я рабіў, калі трапіў такую пятлю? Адна справа прачынацца ў адным і тым жа месцы, есці адно і тое ж на сняданак, хадзіць на адну і тую ж працу. Так, пачакайце. Я ж тут і апынуўся ў даросласці. О, добра, не будзем пра сумнае. Але ж зусім іншае расплюшчваць вочы пасля сваёй пакутлівай смерці, прачынацца ў свеце, дзе ўсё намагаецца цябе забіць у першыя ж секунды твайго існавання. Падобна адбываецца і з селенай, за выключэннем, што не дзень паўтараецца, а ўсё жыццё з моманту аварыі. Яна нанава ажывае, ды плюс некаторыя сюжэтныя прадметы пераходзяць разам з ёй у новы цыкл. Ключы ад брам, магчымасці выкарыстоўваць тэлепорты і прадугледжаныя гісторыі паляпшэння касцюма. І дзякуй, канешне, распрацоўшчыкам, што не трэба забіваць кожны заход галоўнага на ўзроўні боса, але можаце, калі ёсць такое жаданне. І после кожнай паразы вы расплюшчваеце вочы разам з селенай і гаворыце сабе ў наступны раз дайсці далей. І далёка не заўсёды наступная спроба лепей за мінулую. Вам могуць амаль адразу трапіцца якія складаныя монстры, што па нейкай прычыне вынесуць вас уперад нагамі. І што сапраўды будзе злаваць, што ў гэтым ніхто не вінны, акрамя вас. Усё залежыць ад вашай спрытнасці, хуткасці, наколькі вы навучыліся карыстацца дашам, гэта раптоўнае паскарэнне, што дапаможа вам выжыць у тысячах выпадкаў. Тут нельга накупіць найкруцейшую зброю, раздаваць налева і направа ворагам з лёгкасцю. Ваша гераіня праз 20 гадзін нічым не будзе адрознівацца ад гераіні на пачатку, калі не лічыць некалькі апгрэйдаў касцюма, што даюць магчымасці адкрываць раней недасяжныя куточкі лакацый. Але будзеце адрознівацца вы, кожнага ворага ўжо
ведаеце як абабранага, праз знаёмыя лакацыі леціце як ветрык, не звяртаючы ўвагі на непатрэбнае, імкнучыся да вашай галоўнай мэты з разлікам і разуменнем, што вам трэба і не трэба рабіць. Мы зараджаемся гэтым азартам, што пануе ў гульні, дзе шукаем выйсце з пятлі жыцця і смерці. Да навуковай фантастыкі як жанру тут яшчэ дадаецца і псіхалагічны трылер, не хорар, як некаторыя кажуць. На нас намагаецца ўздзейнічаць праз галюцынацыі і ўспаміны. Скажу, што сама гульня, яе сюжэт яшчэ дасць неблагія твісты, што можа і не ашаломяць, але ж здзівяць. І ўзмацняць вашу зацікаўленасць і жаданне ісці праз гэтыя цыклы зноў і зноў. Ісці праз біёмы і лакацыі, якія на пачатку першых гадзін пачалі падавацца нуднымі, незмяняльнымі, але гэта было звязана з тым, што гульня праходзіцца не хутка. І пакуль вы да яе прызвычаецеся і навучыцеся хоць чаму, шмат часу правядзяце канкрэтна ў першым біёме. Потым усё пачне змяняцца, зусім іншыя разнастайныя краявіды будуць разгортвацца вакол вас. На стрымах у Твічы, дзе мы пару разоў запускалі Returnal, і я знаёміў гледачоў з гэтай гульнёй, мне падказалі, што на праходжанне трэба каля 15 гадзін. Не ведаю, хто здолеў яе прайсці за такі час, але ж у мяне гэта заняло больш за 25. Я, канешне, часценька яшчэ глядаў усе закуткі, шукаў пісанкі, то бок істэрікс, але мне падаецца, што 15 гадзін вам будзе мала. Гульня месцамі сапраўды хардкорная, і дасягаецца гэта ў тым ліку за конт адсутнасці захоўванняў. Вы можаце, напрыклад, пайсці на перапынак, захаваўшы прагрэс, і працягнуць пазней, але ж нельга загрузіцца, і смерць верне вас у пачатак. Не ўпэўнены, але здаецца, што на версіі для PlayStation у 21 годзе не было нават і гэтага, тыпу ці скончвай забег зараз, ці ідзі спаць, і заўтра ўсё спачатку. Калі пасля першай бойкі з босам я апынуўся каля карабля і зразумеў, што мне трэба бегчы да яго праз усю карту, збіраючы зноў зброю і паляпшэнні, дык я чмурэў. Гэта мацней, чым у Dark Souls. Там ад вогнішча да боса, хоць і трэба іншы раз бегчы пару хвілін, але ж не знікае зброя і не абавязкова біцца з усімі ворагамі. Але ж для балансу і босы тут не такія лютыя, як у цёмных душах. Трэба проста прызвычаецца да характару боек. Вы патрацілі паўгадзіны на падрыхтоўку да боса, набылі аптэчку, знайшлі неблагую зброю, перабілі паўсотні монстраў і ўжо паціснулі да яго, як у невялікім пакойчыку, зусім выпадкова, з'яўляюцца два велізарных паўбосы, што выносяць вам палову ўсяго падрыхтаванага здароўя. І хутчэй за ўсё гэта будзе няўдалая спроба забіць галаўніка. Ну ці злавіць перад самім босам якую пухліну, як я казаў раней, на мінус 75% урону, як было ў мяне, без магчымасці яе вылечыць. Пакуты яшчэ тыя. Паўтаруся, босы не суперскладаныя, але хутчэй усяго мінімум разок трэба будзе памерці, запамінаючы ўсе яго фазы, тыпы і паслядоўнасць атак. Складаней іншы раз да яго дабегчы. Сюжэтная яна, безумоўна, не шэдэўр, але зроблена прафесійна і якасна. Рукі прыкладвалі да клавіатуры не пісакі-белетрысты, таму няма высмактаных з пальца нелагічнасцяў і падлеткавага максімалізму. Гераіні сапраўды цяжка, і ты амаль адчуваеш тыя высілкі, якая яна прыкладвае да кожнага новага цыклу і новай спробы ў наступны раз прайсці на крок далей. Ёй хочацца дапамагчы дайсці да фіналу, выцягнуць з гэтай пятлі і нарэшце самому разабрацца, што тут адбываецца. Як шутар яна сапраўды файная і разнастайная. Я гадзін 10 намагаўся прайсці на кантролеры, але ж потым здаўся і сеў за клава-мыш. І не пашкадаваў, бо хуткасць гульні і экшн адразу падвялічыліся амаль удвая, што б там не казалі кансольшчыкі. Ты ўвесь час амаль у паветры, страляеш ва ўсе бакі, лягчэй ухіляешся ад дзесяткаў снарадаў, што намагаецца ў вас патрапіць. Гэта не звар'яцелы Doom Eternal, і вы ўсё ж разумееце, што адбываецца вакол, дзе вораг і ў каго вы страляеце. Больш асэнсаваны экшн. Гэта моцна геймплейная гульня ў адрозненне ад шматлікіх праектаў, у яе сапраўды трэба гуляць. Трэба ўвесь час быць засяроджаным, і лянотна разлегчыся ў крэсле не атрымаецца. Паміж нейкімі сюжэтнымі выбухамі праходзяць гадзіны геймплею, а не хвіліны, як часта бывае. Карцінка сакавітая, і мне падабаецца ўсё, ніякіх пытанняў, хаця зноў жа на Твічы адзначылі, што нічога некстгенаўскага. Я бы дадаў звычайная кансольная добрая графіка. Але яны нешта навыдумлялі з аптымізацыяй, бо калі гульня на 2К амаль увесь час выдае пад 60 кадраў, дык звычайныя гульнявыя ролікі маюць стабільна якіх
20 з-пад калбасам гуку. А праз гадзіны дзве відзюха ўжо добра награвала прастору пад сталом і было нават горача нагам. Карацей, нешта яны там накруцілі, і за гэта я бы дакладна скінуў які бал. Псуе ўражанне, калі галоўныя CGI ролікі ты не можаш нармальна нават паглядзець. Яна мяне захапіла вось гэтым азартам, прыгажосцю, яшчэ цыкл, яшчэ разок. Выклікам, што табе кідае гульня, сабраць усе дробязі, выканаць задачкі для дасягненняў, падсадзіла на сябе. Пэўна, у мяне ёсць нейкая слабасць да рагалікаў, як аказалася, бо той жа Cult of the Lamp зачапіў канкрэтна гэтай геймплейнай часткай. Падабаецца, што табе трэба дзейнічаць з тым, што падкідвае лёс. Нават на 30-ю гадзіну, калі здымаў футажы для гэтага агляду, мяне забілі на першым біёме. Просто таму, што выпаў монстр, які развальцаваў мяне, не даўшы адчыняць. А цяпер пяройдзем да мінусаў. Вялікіх мінусаў. Гэта самая дарагая гульня, якую я сабе набываў. Украінскім з тым яна каштавала $45. Гэта да халеры. Я не скажу, што яна таго не варта. Але я разумею, што гэта вялікі кошт у любым выпадку, і далёка не ўсе могуць сабе такое дазволіць. Раіць гульню за $45, а ў Еўропе ўсе 60, я проста не магу. Чакаем зніжак, сябры. Хутчэй усяго сярод тых, хто гуляў у Returnal, большасць уладальнікі PlayStation, таму я бы з цікаўнасцю паслухаў вашы меркаванні і ўражанні. Можа, хто вырашыўся праз агляд набыць яе сабе на ПК, чакаю на вашыя каментарыі. На маім твіч-канале з стрымамі зусім хутка, калі нічога не забароняць у апошні момант, пакажу бету Diablo 4, так што падпісвайцеся. Таксама паказваю там навінкі, у якіх гуляю і на які збіраюся рабіць агляды, як той ж Returnal, а таксама праходзім цалкам сюжэткі. Зараз, напрыклад, пужаемся разам з гледачамі Чужога у Alien Isolation 2014 года. Дзякуй вялікі ад усяго сэрца патронам з Patreon, якія дапамагаюць расці каналу, і дзякуючы каму я магу паглядзець такія праекты, як Returnal, і паказаць вам. Далучыцца да спонсараў можна па спасылкам ніжэй і ў замацаваным каментарыі. Таксама можна пакінуць і спонсарскі каментарый прама тут на YouTube, націснуўшы «Дзякуй» ці «Суперспасіба» і іншыя варыянты ў залежнасці ад мовы праграмы. Усё пад відэа. Чакаю на вашыя панскія і паненскія падабайкі, шляхетныя каментарыі і княжацкія рэпосты. З вамі быў Руді. Усіх і кожнага абдымаю. І да новых сустрэч тут і на твічы.